Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 7. Тэатр тым вечарам па нейкай незразумелай прычыне быў перапоўнены. І стары антрапрэнёр сустрэў Доріана і яго сяброў з прытворна радасным выглядам. У сваёй звычайнай, пафасна-рабалепнай манеры ён праводзіў іх у ложу, няспынна размахваючы пульхнымі рукамі і нешта распавядаючы празмерна гучным голасам. У Доріана ён выклікаў яшчэ большую агіду, чым звычайна. Ён адчуваў сябе так, як быццам ён прыйшоў за Мірандай, а сустрэў Калібана. Затое лорду Генры антрапрэнёр відавочна спадабаўся. Ён нават паціснуў яму руку. Холвард забаўляўся тым, што разглядаў публіку ў партэры. Пякота была невыноснай, і вялікая люстра палала, нібы гіганцкая вяргіня з вогненнымі пялёсткамі. На галёрцы маладыя людзі знялі верхняе адзенне і камізэлькі і паклалі іх на бар'ер. Яны перакідваліся словамі праз усю залу і частавалі апельсінамі безгустоўна размаляваных дзевак, якія сядзелі побач з імі. У партэры гучна рагаталі нейкія жанчыны. Іх вісклівыя галасы рэзалі слых. Найлепшае месца для адшукання свайго боства, пасміхнуўся лорд Генры. Так, адказаў Доріан Грэй, менавіта тут я і знайшоў яе, багіню сярод звычайных смяротных. Калі яна выйдзе на сцэну, вы забудзецеся пра ўсё на свеце. Гэтыя людзі з грубымі тварамі і вульгарнымі манерамі цалкам зменьваюцца, калі яна пачынае граць. Яны сядзяць і ловяць кожнае яе слова. Яны плачуць і смяюцца па яе волі. Яна грае на іх душах, адухаўляе іх. І тады я пачынаю разумець, гэтае простанароддзе з той жа плоці і крыві, што і я. З той самай плоці і крыві? Спадзяюся, што не, выклікнуў лорд Генры. Не слухайце яго, Доріан, адазваўся мастак. Я разумею, што вы хочаце сказаць, і веру ў вашу абранніцу. Калі вы яе пакахалі, значыць, яна незвычайная дзяўчына. Рабіць больш духоўнымі сваіх сучаснікаў – гэта высакародная місія. Калі гэтае дзяўчо здольнае ўдыхнуць душу ў тых, хто да гэтага часу абыходзіўся без яе, калі яна абуджае любоў да прыгожага, прымушае праліваць слёзы спачування над чужымі ліхтугамі, значыць, яна вартая вашага кахання. Я рады, што вы з ёй ажэніцеся. Спачатку я думаў інакш, але зараз бачу, што вы правільна робіце. Сібіла Вэйн створана для вас. Дзякуй, Бэзіл, сказаў Доріан Грэй. Я ведаў, што вы мяне зразумееце. Гары такі цынічны. А, вось і аркестр. Ён жудасны, але грае не больш за 5 хвілін. Зараз падымецца заслона, і вы нарэшце ўбачыце тую, якой я гатовы прысвяціць усё сваё жыццё. Праз чвэрці гадзіны на сцэну выйшла Сібіла Вэйн. Ёй і сапраўды можна было залюбавацца, і нават лорд Генры адзначыў пра сябе, што ён ніколі не бачыў дзяўчыны чароўняй. Убачыўшы, што тэатр бітком набіты захопленай публікай, яна заззяла, і на яе шчоках успыхнуў лёгкі румянец. Бэзіл Холвард ускочыў і пачаў апладзіраваць. Доріан сядзеў нерухома і не зводзіў з яе вачэй. А лорд Генры глядзеў у свой тэатральны бінокль і мармытаў: чароўная, проста чароўная.
Сцэна ўяўляла сабой залу ў доме Капулеці. Увайшоў Рамеа, а з ім Маркуцыё і іншыя яго сябры. Зноў зайграў аркестр і пачаўся танец. У натоўпе нязграбных актораў Сібіла Вэйн выглядала як істота з вышэйшага свету. Яна танчыла, і яе вытанчаны стан нагадваў чарот, што пагойдваецца ў вадзе. Гнуткая шыя здавалася беласнежнай лілеяй. Рукі былі нібыта вытачаны са слановай косці. Аднак было адчуванне, што яна грае вяла і апатычна. Калі на сцэне з'явіўся Рамеа, у яе вачах не было і намёку на радасць. Тыя нямногія словы, якія яна павінна была вымавіць, не трэба рукі строга так судзіць, бо поціск рук – звычайнае вітанне. Паломнікі кранаюць рук святых, іх пацалункі – рукапацісканне. Як і наступныя яе рэплікі ў часе кароткага дыялогу, прагучалі ў яе вуснах надзвычай ненатуральна. Тэмбр голасу быў дзівосны, але інтанацыі зусім фальшывыя. І гэты няправільна ўзяты тон рабіў вершы нежывымі, закладзенае ў іх пачуццё няшчырым. Дорыан Грэй глядзеў на яе, і яго твар рабіўся ўсё больш бледным. Ні лорд Генры, ні Холвард не адважваліся загаварыць з ім. Сібіла Вэйн здавалася ім цалкам бяздарнай, і яны былі вельмі расчараваныя. Ведаючы, аднак, што пробным каменем для любой актрысы, якая грае Джульету, з'яўляецца сцэна на балконе ў другім акце, яны цярпліва чакалі. Калі ў Сібілы не атрымаецца і гэтая сцэна, значыць, у яе ўвогуле няма таленту. Яна была чароўна прыгожая, калі з'явілася на балконе ў месячным святле. Але ігра яе была невыносна тэатральнай. Жэсты былі штучныя да недарэчнасці. Прамаўляла яна свае словы з перабольшаным пафасам. Цудоўны маналог? Мой твар схаваны ў цемрадзе начной. Ад сораму б згарэла я іначай, за словы, што ты ад мяне пачуў. Яна прадэкламавала з механічнай стараннасцю школьніцы, якая вучылася ў якога-небудзь правінцыйнага настаўніка красамоўства. А калі яна дайшла да наступных выдатных радкоў: «Рада я табе, але не рада хуткай змове нашай, раптоўна надта і паспешна так, нібы маланка, што згасае хутка, маланка не паспееш надсказаць. Падобна на бутон каханне наша, дзівоснай кветкай стане ён калі, спаткаемся ізноў, дабранач, мілы». Яна прамовіла іх так, быццам яны не мелі для яе аніякага сэнсу. Немагчыма было растлумачыць гэта нервовым хваляваннем. Наадварот, было бачна, што Сібіла цалкам валодае сабой. Усё тлумачылася прасцей. Яна вельмі дрэнна грала. Дзяўчына была поўнасцю пазбаўлена акторскіх здольнасцяў. Нават неасвечаная публіка на задніх шэрагах партэра страціла цікавасць да таго, што адбывалася на сцэне. У залі стала шумна. Гледачы гучна размаўлялі, некаторыя пачалі свістаць. І толькі дзяўчына на сцэне заставалася да ўсяго безуважнай. Калі скончыўся другі акт, у залі узнялася хваля шыкання. Лорд Генры ўстаў і накінуў на плечы паліто. «Яна надзвычай прыгожая, Дорыан», – сказаў ён, – «але граць не ўмее. Няма сэнсу заставацца». «Я даседжу да канца», – вымавіў Дорыан. «Мне вельмі шкада, што з-за мяне вы згубілі вечар. Прашу прабачэння ў вас абодвух». «Напэўна, міс Вэйн нездаровая», – паспрабаваў супакоіць яго Холвард. «Прыйдзем сюды як-небудзь іншым разам».
Эх, калі б справа была ў гэтым, сказаў Дорыан. Не, яна проста халодная і бяздушная. Але як яна змянілася? Яшчэ учора яна была вялікай акторкай. Сёння ж яна сама пасрэднасць. Нельга так казаць пра таго, каго любіш, Дорыан. Каханне вышэйшае за мастацтва. І каханне, і мастацтва толькі разнавіднасці імітавання, прамовіў лорд Генры. Хадзем, Бэзіл. І вам, Дорыан, не раю заставацца. Глядзець на дрэнную ігру шкодна для маральнага здароўя. Да таго ж, вы наўрад ці захочаце, каб ваша жонка працягвала граць. Дык якая розніца, што яна грае Джульету, як драўляная лялька? Затое яна вельмі прыгожая. І калі ў жыцці яна разумее гэтак жа мала, як і ў мастацтве, тады адносіны з ёй, мусі быць, дастаўляюць вам велізарнае задавальненне. Толькі два тыпу людзей па-сапраўднаму цікавыя. Тыя, хто ведае пра жыццё абсалютна ўсё, і тыя, хто пра жыццё ўвогуле не ведае нічога. Дарагі дружа, не прымайце гэта так блізка да сэрца. Сакрэт захавання маладосці палягае ў тым, каб пазбягаць эмоцый, якія дрэнна адбіваюцца на вашым абліччы. Паедземце ў клуб. Будзем піць за прыгажосць Сібілы Вэйн. Яна ж сапраўды прыгажуня. Няўжо вам гэтага недастаткова? Калі ласка, ідзіце, усклікнуў Дорыан. Я хачу пабыць адзін. Няўжо вы не бачыце, што ў мяне сэрца разрываецца на часткі? Да вачэй падступілі гарачыя слёзы. Яго вусны дрыжалі. Ён прыхінуўся да сцяны і закрыў твар рукамі. «Пойдзем, Бэзіл», – праказаў лорд Генры, і абодва выйшлі з ложы. Праз некалькі імгненняў ізноў успыхнулі вагні рампы, і пачаўся трэці акт. Дорыан Грэй вярнуўся на сваё месца. Здавалася, спектакль ніколі не скончыцца. Зала напалову апусцела, людзі сыходзілі. Поўнае фіяска. Апошні акт прайшоў пры амаль пустой зале. Нарэшце заслона апусцілася. Як толькі спектакль скончыўся, Дорыан Грэй кінуўся за кулісы. Сібіла была адна ў сваёй грымёрнай. Яе твар свяціўся, вочы ярка блішчэлі, яна ўся ззяла. Калі ўвайшоў Дорыан Грэй, выраз бясконцай радасці з'явіўся на яе абліччы. «Божухна, як дрэнна я сёння грала!» «Проста жахліва», – вымавіў ён. «Я б нават сказаў агідна. Магчыма, вы захварэлі? Вы і ўявіць сабе не можаце, як гэта выглядала з залы. Калі б вы ведалі, як я пакутваў!» Дзяўчына не пераставала пасміхацца. «Дорыан», яна вымавіла яго імя напеўна і працягла, упіваючыся ім, нібы яно для пунцовых пялёсткаў яе вуснаў было саладзейшае за мёд. «Дорыан, няўжо вы не зразумелі? Але зараз вы ўжо разумееце, праўда?» «Што іменно я павінен быў зразумець?» – спытаў ён з раздражненнем. «Прычыну, чаму я так дрэнна грала сёння, і чаму заўсёды буду дрэнна граць? Я ніколі ўжо не змагу граць, як раней». Дорыан здзіўлена паціснуў плячыма. «Відаць, вы ўсё ж захварэлі. Вам не трэба было граць, калі вы адчувалі сябе нездаровай. Вы ж проста зганьбіліся». Сібіла, здавалася, яго не чула. Яна ўся была перапоўнена шчасцем, радасцю, якая цалкам змяніла яе. «Ах, Дорыан!» – усклікнула яна. «Пакуль я вас не ведала, я жыла адной толькі сцэнай. Мне здавалася, што толькі граючы ў тэатры, я пачынаю жыць сапраўдным жыццём. Сёння я была Розаліндай, заўтра – Порцыяй. Радасць Беатрычы была маёй радасцю, і пакуты Кардэліі
былі маімі пакутамі. Для мяне ўсё гэта было рэальнасцю. Бяздарныя акторы, што гралі разам са мной, здаваліся мне боствамі. Груба размаляваныя дэкарацыі былі тым светам, дзе я жыла. Але вось прыйшлі вы, мой каханы, і вызвалілі маю душу з вязніцы. Вы мне паказалі сапраўднае жыццё. Я ўбачыла ўсю фальшывасць і недарэчнасць таго бутафорнага свету, які акружаў мяне на сцэне. Сёння я ўпершыню ўбачыла, што Рамеа стары і пачварны, што месячнае святло ў садзе несапраўднае, і сад гэты убогія дэкарацыі. І словы, якія я прамаўляла, былі несапраўдныя, не тое, што мне хацелася б казаць. Дзякуючы вам, я дазналася пра тое, што пераўзыходзіць мастацтва. Я зведала каханне не штучнае, а сапраўднае. Мастацтва толькі яго бледнае адлюстраванне. Мне надакучыла жыць сярод ценяў. Вы мне даражэй за ўсё мастацтва свету. Што для мяне гэтыя марыянеткі, якія атачаюць мяне ў тэатры? Я выйшла на сцэну і раптам адчула, што натхненне пакінула мяне. Я ішла ў тэатр, думаючы, што буду граць як ніколі добра, а аказалася, што ў мяне нічога не выходзіць. А потым я раптам зразумела, чаму гэта, і мяне напоўніла радасць. Я чула шыканне ў зале і ўсміхалася. Што яны ведаюць пра такое каханне, як нашае? Забярыце мяне адсюль, Дорыан, я ненавіджу тэатр. Я магла адлюстроўваць на сцэне каханне, якога не ведала, але зараз, калі каханне спальвае мяне як агонь, я не магу больш гэтага рабіць. Ах, Дорыан, зараз вы мяне разумееце? Бо для мяне зараз граць за каханую – гэта прафанацыя. І зразумела я гэта толькі дзякуючы вам. Дорыан кінуўся на канапу і, адвярнуўшы твар ад Сібілы, прамармытаў: «Вы забілі маё каханне». Сібіла здзіўлена на яго паглядзела і засмяялася. Яна наблізілася да яго і дакранулася пальцамі да яго валасоў. Затым апусцілася на калені і прытулілася вуснамі да яго рук. Дорыан здрыгануўся і рэзкім рухам вызваліў рукі. «Так», – паўтарыў ён, – «вы забілі маё каханне. Раней вы мяне хвалявалі, а цяпер я ўражаны вашай пасрэднасцю. Я пакахаў вас, таму што вы так цудоўна гралі, таму што я бачыў у вас велізарны талент. Цяпер вы не здольны на гэта. Вы пустая і абмежаваная істота. Боже, які дурны я быў. Цяпер вы для мяне нішто. Я не хачу вас больш бачыць. Я ніколі не ўспомню пра вас. Вы не ў стане ўявіць, чым вы для мяне былі. Лепш бы я ніколі вас не ведаў. Як жа мала вы ведаеце пра каханне, калі вы кажаце, што яно забіла ў вас актрысу. Але ж без вашага мастацтва вы нішто. Я мог бы зрабіць вас знакамітай. А хто вы зараз? Трэцеступенная акторка з прыгожанькім тварам. Твар Сібілы стаў белым. Яна ўся дрыжала. «Вы ж не сур'ёзна, Дорыан», – прашаптала яна. «Вы граеце роль?» «Граю роль? Не, граеце вы. І робіце гэта цудоўна», – з'едліва вымавіў Дорыан. Дзяўчына паднялася з кален і, ледзь стрымліваючы слёзы, падышла да яго, дакранулася да яго рукой і зазірнула ў вочы. Але Дорыан адштурхнуў яе і закрычаў: «Не дакранайцеся да мяне!» У Сібілы вырваўся глухі стогн, і яна ўпала да яго ног. Як растаптаная кветка, ляжала яна на падлозе. «Дорыан, не кідайце мяне!» – умольвала яна. «Я так шкадую, што дрэнна грала сёння. Але гэта толькі таму, што я ўвесь час думала пра вас. Я зноў пастараюся граць як раней.
Каханне для мяне прыйшло так нечакана. Я, мусіць, не ведала б, як моцна я вас кахаю, калі б вы не пацалавалі мяне. Пацалуйце ж мяне яшчэ раз, каханы мой. Не сыходзьце, я гэтага не перажыву. Ах, няўжо вы не можаце мне дараваць? Я буду старацца з усяе сілы, каб вас больш не расчароўваць. Не будьце такім бязлітасным, я кахаю вас больш за ўсё на свеце. Вы маеце рацыю. Мне не трэба было забываць, што я акторка. Я паступіла неразумна. Не кідайце мяне, Дорыан, не сыходзьце. Яна курчылася на падлозе, нібы параненая жывёла. Яе крохкае цела калацілася ад сутаргавых рыданняў, а Дорыан Грэй глядзеў на яе сваімі прыгожымі вачамі, і яго вусны крывіліся ў пагардлівай усмешцы. У пакутах тых, каго разлюбілі, заўсёды ёсць нешта вартае жалю і смешнае. Паводзіны Сібілы падаліся яму недарэчна меладраматычнымі. Яе рыданні толькі раздражнялі Дорыана. «Я пайду», — сказаў ён роўным, спакойным голасам. «Не хачу прычыняць вам боль, але больш я да вас прыходзіць не буду. Вы мяне цалкам расчаравалі». Сібіла заплакала яшчэ больш няўцешна. Яна падсунулася бліжэй да яго ног і працягнула да яго рукі, нібы сляпая. Але ён павярнуўся і выйшаў з пакоя. Неўзабаве ён ужо крочыў па вуліцы. Куды ён ідзе, ён і сам не ведаў. Яму цьмяна ўспаміналася потым, што ён блукаў па нейкіх вуліцах, міма злавеснага выгляду дамоў. Жанчыны нешта крычалі яму ўслед хрыплымі галасамі. Раз-пораз яму трапляліся па дарозе п'яныя. Нейкі чалавек з цікаўнымі вачыма раптам зазірнуў яму ў твар, а затым пачаў бясшумна ісці за ім. Дорыан бачыў брудных дзяцей, якія ляжалі, скруціўшыся абаранкам ля ўваходных дзвярэй дамоў. На досвідку ён апынуўся паблізу Ковент-Гардена. Змрок рассеяўся. Па маставых бязлюдных вуліц грукаталі павозкі, поўныя лілей. Паветра было насычана водарам кветак. Іх прыгоства змякчала яго душэўны боль. Ідучы за павозкамі, ён апынуўся на рынку. Адзін вознік прапанаваў яму вішань. Дорыан падзякаваў і стаў рассеяна есці іх. Вішні былі сарваны апоўначы, і ад іх быццам бы зыходзіла прахалода месячнага святла. Міма Дорыана прайшлі доўгай чарадой хлопчыкі з кошыкамі паласатых тюльпанаў ды жоўтых і чырвоных руж. Пад порцікам бадзяліся неахайна апранутыя дзяўчыны, чакаючы, калі скончацца таргі. Іншая іх група тоўпілася каля дзвярэй кавярні. Непаваротлівыя коні спатыкаліся на няроўнай маставой. Некаторыя вознікі спалі на мяшках. Праз некаторы час Дорыан клікнуў рамізніка і паехаў дадому. На некалькі імгненняў ён затрымаўся на ганку, аглядаючы ціхую плошчу і нямыя вокны дамоў. Неба стала празрыстым, як апал. З трубы суседняга будынка падымаўся тонкі струмень дыму і ліловай стужкай віўся ў перламутравым паветры. У пазалочаным ліхтары, што звісаў са столі ў прасторным холе, яшчэ гарэлі 3 газавыя ражкі. Дорыан патушыў іх і прайшоў праз бібліятэку да дзвярэй у спальню, якую ён нядаўна аздобіў рэдкімі габеленамі часоў Рэнесансу. У той момант, калі ён ужо ўзяўся за ручку дзвярэй, позірк яго упаў на партрэт, напісаны Бэзілам Холвардам. Ён уздрыгнуў, нібы яго нешта ўразіла ў гэтым партрэце. Затым увайшоў у спальню. Аднак у нерашучасці спыніўся. Урэшце ён вярнуўся ў бібліятэку і, падышоўшы да свайго партрэта,
доўга ўглядаўся ў яго. У слабым святле, якое прасочвалася праз фіранкі, твар на партрэце здаваўся яму змененым. Выраз твару быў нейкі іншы, як быццам на вуснах з'явілася адценне жорсткасці. Адвярнуўшыся ад партрэта, Дорыан падышоў да вакна і рассунуў фіранкі. Яркае ранішняе святло заліло пакой і разагнала цені. Аднак у твары на партрэце па-ранейшаму была прыкметная нейкая дзіўная змена. Яна нават стала яшчэ больш выразнай. У яркіх водблесках сонца складка жорсткасці на вуснах была бачная настолькі выразна, нібы Дорыан глядзеў на сябе ў люстэрка пасля здзейсненага ім нейкага жудаснага ўчынку. Ён уздрыгнуў і, узяўшы са стала авальнае люстэрка, паглядзеў на сябе. Не, ніякіх зморшчынаў каля сваіх пунцовых вуснаў ён не ўбачыў. Што ж гэта магло азначаць? Ён працёр вочы і, падышоўшы да партрэта як мага бліжэй, зноў пачаў уважліва ўглядацца ў яго. Хварба несумненна была не кранутая, ніякіх слядоў падмалёўкі, а між тым выраз твару відавочна змяніўся. На жаль, яму гэта не здалося. Страшная змена кідалася ў вочы. Сеўшы ў крэсла, Дорыан пачаў разважаць. І раптам у яго памяці ўсплылі словы, сказаныя ім у майстэрні Бэзіла Холварда у той дзень, калі партрэт быў скончаны. Ён тады выказаў вар'яцкае жаданне вечна заставацца маладым, каб яго прыгажосць ніколі не блякла, а замест яго, каб старэў яго партрэт. Так, ён хацеў, каб сляды пакут баразнілі толькі яго малюнак на палатне, а сам ён захоўваў увесь далікатны цвет сваёй юнацкасці. Няўжо яго жаданне здзейснілася? Не, такое абсалютна немагчыма. І тым не менш, перад ім быў яго партрэт са складкай жорсткасці на вуснах. Але хіба яго ўчынак быў жорсткім? Вінаваты ж ва ўсім не ён, а Сібіла. Яна ўразіла яго, як вялікая актрыса, і за гэта ён яе пакахаў, а потым яна жорстка яго расчаравала. І ўсё ж цяпер ён з бязмежным шкадаваннем успамінаў пра тое, як яна ляжала ля яго ног і горка плакала. З якой чэрствай абыякавасцю ён глядзеў на яе. Але ж хіба ён і сам не пакутваў? За тыя жахлівыя 3 гадзіны, пакуль ішоў спектакль, ён перажыў цэлыя стагоддзі пакут, бо ж яго жыццё мае такую ж каштоўнасць, як і яе. Так, ён жорстка параніў Сібілу, але і яна надоўга азмрочыць яго жыццё. Да таго ж, жанчыны пераносяць гора лягчэй за мужчын. Такімі ўжо яны створаны. Яны і палюбоўнікаў заводзяць сабе толькі для таго, каб было перад кім закатываць сцэны. Навошта ж у такім выпадку хвалявацца аб Сібілі Вэйн? Яна больш для яго не існуе. Ну а партрэт? Як растлумачыць гэта іншым? Партрэт захоўвае таямніцу яго жыцця і можа адкрыць яе ўсім. Ці зможа ён калі-небудзь зірнуць на яго зноў? Не, усё гэта толькі падман пачуццяў, выкліканы душэўным замяшаннем. Ён перажыў жахлівую ноч. Вось яму і мроіцца чорт ведае што. Гэта проста часовае вар'яцтва. Партрэт не змяніўся, і ўяўляць такое абсурдна. Аднак партрэт глядзеў на яго сваім цудоўным тварам, скажоным жорсткай усмешкай. Залатыя валасы здзялі ў промнях ранішняга сонца. Пачуццё бясконцага жалю раптам ахапіла Дорыана. Выява на палатне ўжо змянілася і зменіцца яшчэ больш.
пацьмянее золата кудзераў. Пунцовыя і белыя ружы змарнеюць. Кожнае яго саграшэнне будзе класціся плямай на партрэт і псаваць яго пекнату. Не, ён не стане больш грашыць. Партрэт стане яго сумленнем. Ён не будзе саступаць з пакусам. І больш не будзе сустракацца з лордам Генры. Не будзе слухаць яго небяспечных, як атрута, прамоў, якія ў той дзень у садзе у Бэзіла Холварда упершыню абудзілі ў ім прагу немагчымага. І Дорыан вырашыў вярнуцца да Сібілы Вэйн, загладзіць сваю віну. Ён з ёй ажэніцца, ён паспрабуе зноўку яе пакахаць. Яна, напэўна, пакутае больш за яго. Ён паступіў з ёй як бессардэчны эгаіст. Каханне вернецца, і яны будуць шчаслівыя. Яго жыццё з Сібілай будзе чыстае і прыгожае. Ён устаў з крэсла і засланіў партрэт высокім экранам. Які жах, прамармытаў ён, і, падышоўшы да шкляных дзвярэй, расчыніў іх. Затым выйшаў у сад і ўдыхнуў на поўныя грудзі свежае ранішняе паветра. Здавалася, раніца прагнала цёмныя жарсці з яго душы, і ён думаў зараз толькі аб Сібілі Вэйн. У сваім сэрцы ён адчуў рэха ранейшага кахання. Ён бясконца паўтараў імя каханай. І птушкі, якія спявалі ў росным садзе, распавядалі пра яе кветкам.